У магілёўскай калоніі загінуў 36гадовы палітвязень Андрэй Паднябенны. Андрэй нарадзіўся ў расійскім Хабараўску, але з дзяцінства жыў у Беларусі. Ён атрымаў адукацыю ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце транспарту, працаваў у гандлі, займаўся прадпрымальніцтвам. У Андрэя засталіся жонка і двое маленькіх дзяцей. Пра смерць сына паведаміла ягоная маці. Дарагія мае, 3 верасня не стала майго любімага сыночка. Моя крывіначка, моя пацерачка адбываў непамернае пакаранне ў Магілёве, ПК-15. Нейкая сволач пазбавіла яго свабоды, а затым і жыцця. Адыходзяць найлепшыя. Мае залатыя ўнучачкі засталіся без бацькі. Суцяшае толькі адно: больш ніхто не зможа ні фізічна, ні псіхалагічна здзеквацца з майго сына. З 2019 года ён актыўна ўдзельнічаў у грамадскім жыцці, выступаў супраць пунктавай забудовы ў Гомлі, збіраў подпісы, друкаваў улёткі. Падчас выбараў 2020 года быў назіральнікам і неаднаразова заяўляў пра фальсіфікацыі. Выходзіў на акцыі пратэсту. Затрымалі Андрэя ў лістападзе 2021, а затым асудзілі на 15 гадоў калоніі, абвінаваціўшы ў шэрагу цяжкіх артыкулаў, сярод якіх замах на наўмыснае знішчэнне або пашкоджанне чужой маёмасці, стварэнне экстрэмісцкага фармавання, акт тэрарызму. Пазней тэрмін павялічылі да 16 гадоў і 8 месяцаў. Ягоная смерць стала ўжо 9-й у шэрагу трагічных выпадкаў з беларускімі палітвязнямі ў месцах зняволення. Сваімі думкамі наконт гібелі ў калоніі Андрэя Паднябеннага з нашым каналам падзяліліся праваабаронца, былы палітвязень Леонид Судаленко, а таксама праваабаронца-дысідэнт BY Марына Касінерова. Давайте паслухаем. За тое злачынства, якое было інкрымінавана Андрэю, менавіта ў падпале аўтамабіля чыноўніку з гэтага дэпартаменту выканання пакаранняў. Безумоўна, што для яго там у турме, у калоніі стварылі такія умовы, скажу, такія умовы, якіх ён не змог. Як можна каментаваць дзеянні адміністрацыі, якая не глядзіць не на закон, а на тое, якія каманды паступаюць зверху. Паступіла каманда усім палітычным, якія, падкрэсліваю, сядзяць без злачынства. Усе, падкрэсліваю, палітычныя сядзелі, вось як я, як Егор, і ўжо вызваліліся. І тыя, хто сёння сядзіць, яны сядзяць без злачынства. Мы сядзелі, і нашы браты і сёстры да сёння сядзяць толькі за тое, што яны сказалі, не пагадзіліся з той фальсіфікацыяй, з тым хлусам, які ідзе з карыдораў вышэйшай улады. І па гэтаму, як можна каментаваць дзеянні гэтай адміністрацыі, якія адразу па прыезду ў зону нашываюць усім нам ось гэтыя біркі жоўтага колеру, пазначаючы спецыяльным колерам, як калісьці ў гетта пазначалі габрэяў. Я маю на ўвазе нацысцкую Германію ў першую чаргу, так? Вось. Ну, а і адсюль ужо потым усё гэта стаўленне як самай высокай адміністрацыі, я маю на ўвазе начальніка калоніі, так і шэраговых гэтых жаўнераў, гэтых кантралёраў. Вось стаўленне, як толькі яны бачаць гэты жоўтую бірку, яны адразу разумеюць, што з гэтым чалавекам можна рабіць усё, што заўгодна, і нам за гэта, я маю на ўвазе, яны так думаюць, і нам за гэта нічога не будзе. Я хацеў бы выказаць такую наступную думку, што мы, праваабаронцы, кажам, што ў турме людзі не паміраюць, у турме людзей забіваюць. Як толькі дзяржава мяне арыштавала, яна бярэ адказнасць, не мяне, а іншага любога чалавека, яна бярэ адказнасць, і не толькі за здароўе, але і нават за жыццё. Па гэтаму мы, праваабаронцы, казалі, і яшчэ раз кажам, што ў турме людзі не паміраюць. Паміраюць людзі дома ці у бальнічнай палаце, паміраюць там, да. А ў турме забіваюць. Па гэтаму, безумоўна, у незалежнасці ад таго, што з'явілася прычынай смерці, мы кажам пра тое, што турэмная адміністрацыя ад імя дзяржавы забівае людзей, ці яна не аказвае своечасовую медыцынскую дапамогу, ці па іншых прычынах, ці няма медыцынскай дыягностыкі, як у таго Пушкіна, напрыклад, Алеся Пушкіна, што нельга было вылечыць, каб своечасова выявілі гэта захворванне, нельга было ў здаровага
мужчыны такого ў сярэднім узросце вылечыць, ды іншых таксама можна было вылечыць. Мы не ведаем пакуль прычыны смерти сённяшняй навіны Андрэя гэтага не ведаем, але я ўпэўнены, што у такім узросце недзе 35 гадоў малады мужчына просто так памерці не мог. Паводле звестак нашай праваабарончай ініцыятывы за кратамі знаходзіцца 1331 чалавек, якіх мы лічым палітычнымі зняволенымі. Канешне, могуць быць нюансы того, што у праваабаронцаў не заўсёды дастаткова інфармацыі, але тым не менш я лічу, што такая лічба, яна вельмі блізка к той лічбе людзей, якія сапраўды пазбаўлены свабоды. Тое, што не сакрэтам з'яўляецца тое, што турма негатыўна ўплывае на фізічнае і псіхалагічнае здароўе людзей. Акрамя гэтага, беларускія турмы – гэта месцы, дзе праяўляюць там фізічны і псіхалагічны гвалт дадаткова, акрамя умоваў, якія там ствараюцца для людзей, то людзей катуюць. І мы, калі збіраем інфармацыю ад былых палітзняволеных, дзе яны падвяргаліся гэтым катаванням, усе зазначаюць, што на розных этапах, у тым ліку і перад судом, і пасля суду, яны падвяргаюцца ўсё ж такі дзесьці больш псіхалагічнаму, дзесьці больш фізічнаму, але тым не менш гвалту. І, канешне, гэта можна прыводзіць да такіх трагічных падзей, як з Вітольдам Ашуркам, так і зараз гэта з Андрэем Паднябенным, бо былыя палітвязні сведчаць, што ён займаўся актыўна спортам, у яго не было ніякіх хваробаў. Як мы ведаем, што некаторыя палітвязні сапраўды гінуць ад недастатковай медычнай дапамогі. Гэта асобная праблема. Але тут, мажліва, гэта можа быць звязана нават з тым, як памёр Вітольд Ашурак.